Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия паводле Марка. У той час Езус узял Петра, Якуба и Яна и повел на высокую гору, особенно их одних, и перемяніўся перад імі. Адзенне ягонае сталася бліскучым і вельмі белым, як ніводзін валюшнік на зямлі не можа выбеліць. І аб'явіўся ім Ілля з Маісеем і гутарылі з Езусам. І на гэта Пётр сказаў Езусу: «Рабі, добра нам тут быць, таму зробім 3 шатры. Адзін табе, адзін Маісею і адзін Іллі». Бо не ведаў, што сказаць, таму што яны спалохаліся. І з'явілася воблака, якое закрыла іх. І з воблака пачуўся голас: «Гэта сын мой умілаваны, яго слухайце». І адразу, калі яны агледзеліся навокал, ужо нікога не ўбачылі, апроч аднаго Езуса. Калі сыходзілі яны з гары, загадаў ім нікому не казаць, што яны бачылі, пакуль сын чалавечы не ўваскрэсне з мёртвых. І захавалі наказ, разважаючы між сабою, што значыць уваскрэснуць. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Мінулы раз у нядзелю, калі мы услухоўваліся ў словы Евангелія, якія апавядалі пра пост Божага Сына Езуса Хрыста, задумываліся над тым, што сапраўды чалавеку немагчыма уявіць посту без такіх элементаў, як самаадрачэнне і ахвярнасць. І Божы Сын з'яўляецца у гэтым нам найлепшым прыкладам. Тым не менш, таксама мы, разважаючы пра пост і практыкуючы ў гэтым часе сваю ахвярнасць ды іншыя добрыя рэлігійныя постныя практыкі, мы павінны зразумець таксама яшчэ адну праўду, што мы не можам ахвярнасць трактаваць як нейкую валюту, калі мы вось праз гэтыя рэчы спрабуем, прыдбаўшы іх, купіць самого Бога. Бога немагчыма купіць. І ахвярнасць – гэта штосьці іншае, чым такое ўяўленне, што дзякуючы гэтаму мы можам перажыць належным чынам пост. Слово Божие у сённяшнім першым чытанні з урыўка кнігі Быцця нам прыгадвае ахвяру патрыярха нашага Абрагама, ды звяртае ўвагу на тое, якім чынам чалавек мае падыходзіць да ахвярнасці. Бог выпрабоўвае Абрагама і прапануе Абрагаму скласці ў ахвяру свайго сына Ісаака. І Абрагам, не спрачаючыся з Богом, робіць так, як гэтага хоча Бог. Аднак заўважыць нам трэба тое, што сапраўды Христос не памыляўся, калі казаў у Евангеліі паводле святога Мацфея ў раздзеле 9, вершы 13: «Не ахвяры хачу, але міласціну». І таму Бог не прымае ахвяру Абрагама ў выглядзе сына, бо не ахвяра Богу такая патрэбна. Што ж патрэбна Богу? Богу патрэбна, каб чалавек прызнаў, што Бог ёсць у цэнтры жыцця чалавека. І што гэта дзеля Бога варта жыць, дзеля яго варта зрабіць так, як ён гэтага хоча, не разважаючы над тым, ці варта гэта, ці не варта, але проста рабіць тое, што хоча Бог. Вось гэтага адна хоча Бог, каб мы занялі правільную пазіцыю у адносінах да Бога, да ягонага навучання.
І вось такую правільную пазіцыю займае кожны хрысціянін, калі у няпростых умовах, тады калі губляюцца іншыя шмат хто, калі хрысціянін пазастаецца верным Богу, калі не спрабуе скарыстаць са сваёй здольнасці прыстасоўніцтва, да, але пазастаецца верным Богу. І гэта вельмі важна. І хочацца мне прыгадаць прыклад з гісторыі касцёла, прыклад, які даў святы Кіпрыян, біскуп, мучанік з Карфагена. Ягоны прыклад сапраўды ён захапляе, ягоны прыклад уражвае, а таксама ягоны прыклад ёсць вельмі запатрабаваны, вось такія ўзоры паводзіну запатрабаваны і сёння ў нашай бацькаўшчыне, у нашай Беларусі. Кіпрыян быў біскупам Карфагена, гэта горад у Афрыке, у той час Рымская імперыя гэта была. Ён жыў у 3 стагоддзі пасля нараджэння Хрыста. У чым ягоны прыклад? Справа ў тым, што ў той час, калі ў Рымскай імперыі адбываліся пераследаванне хрысціянаў і была спроба змусіць хрысціянаў пакланяцца таксама ідалам язычнікаў, багам Рымскай імперыі, святы Кіпрыян заняў адназначную пазіцыю і не пашоў на кампраміс з зямной уладай. Не пашоў на кампраміс. Бо зямной улады, калі яна супярэчыць волі Божай, няма чаго весці дыялог. Няма сэнсу. Трэба пазаставацца проста верным Богу. І вось святы Кіпрыян дае такі прыклад. Што праўда, на пачатку, калі толькі пераслед пачынаўся, Кіпрыян вырашыў проста пакінуць Карфаген. І, так бы мовіць, 2 гады ён прабываў на такой ізаляцыі. А чаму ён пакінуў Карфаген? Гэта было цалкам дабравольна, таму што ён ведаў, што ідуць прадстаўнікі рымскай улады ў горад, і, напэўна, з іхнага боку будуць патрабаванні, каб вось біскуп пашоў на пэўныя кампрамісы, каб ён склаў ахвяру. Ведаў таксама, што ён не зможа пайсці на кампраміс, а таму таксама не жадаючы, каб ягоная вернасць Хрысту прынесла яшчэ большы пераслед хрысціянскай царкве, ён вырашае пакінуць горад, але далей прапаведуе, далей падтрымоўвае вернікаў, далей робіць усё, каб тыя, хто хоча быць верным каштоўнасцям Евангелія, каб не гублялі надзеі, каб вернымі пазаставаліся. А свой учынак ён тлумачыў такім чынам. Ён патлумачыў тое, што ўчыніў. А патлумачыў так, што сапраўды перамогу можна хрысціяніну атрымаць такім чынам, што ён будзе публічна прапаведаваць хрысціянскую веру, трапіць у рукі язычнікаў і загінець мучаніцкай смерцю. Гэта адзін прыклад. Але можна таксама, поступіўшы мудра, ратаваць сваё жыццё і пазастацца верным таксама Богу, служачы Богу ва ўсім. І гэта таксама падабаецца Богу. Чаму? Таму што чалавек пазастаецца верным свайму сумленню. Пры адной мове таксама. Святы Кіпрыян кажа, што але калі вось трапіся ўжо ў рукі бязбожнікаў, то таксама не вагаючыся жыццё сваё аддай. Але не будь тым, хто здрадзіць Евангелію, хто здрадзіць Хрыста, бо са злом кампрамісу не можа быць. І вось такую дакладную пазіцыю заняў святы мучанік Кіпрыян. А пасля мучанікам стаў. Пасля выгнання ён вярнуўся ў свой Карфаген, пасля прыйшоў іншы прадстаўнік рымскай улады, судзіў публічна біскупа, а біскуп публічна адмовіўся ісці на кампрамісы з бязбожнай уладай, ну і атрымаў вырак смерці.
На што кіпрыян са спакойнай душой сказаў, што хвала Богу, нібыта гэтага чакаў. Вось. Но а вернікі, якія прысутнічалі на гэтым судзе публічным, яны таксама адназначна выказалі сваю пазіцыю і ў адзін голас крычалі: «І мы хочам загінуць разам з ім». Вось гэта прыклад хрысціянскага жыцця. Хтосьці скажа: «Ну, але як жа клопат пра касцёл Божы? Ці біскуп можа дазволіць сабе такое, каб вось пайсці быць верным Богу, а пасля будзе пераслед касцёла Божага, царквы Божай, і што далей?» Ну, а далей справы Божыя. Бог же не хоча смерці. Бог не хоча нашай ахвяры. Мы просто забываемся Слова Божие, да, і забываемся аб тым, што як Бог выпрабоўваў Абрагама. Бог не захацеў, каб Абрагам склаў у ахвяру свайго сына, таму што і сын Абрагама, ён быў упісаны ў Божы провід, і Бог ратаваў ягонага сына Ісаака. Бог думае не горш чалавека, пра кожнага чалавека. І няма так, што калі не паклапоціцца біскуп пра касцёл і будзе верным Богу, што Бог знішчыць касцёл. Ну, гэта абсурд. Гэта самі такія думкі чалавека, гэта ўжо ёсць спроба абвінаваціць самого Бога, што Бог не думае пра чалавека. А Бог думае. Бог толькі хоча аднаго, каб мы правільную занялі пазіцыю ў гэтым вось свеце. Бачыце, святы Кіпрыян быў здольны сваю пазіцыю патлумачыць. Але ж гора таму чалавеку, который не здольны сваёй пазіцыі патлумачыць. Яшчэ большае гора таму прапаведніку, таму іерарху, дастойніку касцельнаму, царкоўнаму, які не ў стане патлумачыць сваю пазіцыю ў сучасным свеце. Гора таму таксама пастыру, у якога вернікі просяць: «А патлумач нам сваю пазіцыю, як ты бачыш гэтую праблему ці іншую праблему». І вось аднойчы таксама чуў, гэта ў нашыя дні адзін з царкоўных дастойнікаў, да, гаварыў, калі яго спыталіся: «Так якую пазіцыю зоймеш ты ў гэтым вось канфлікце, які сёння ёсць у Беларусі», то ён сказаў, што царква займае нейтральную пазіцыю. Мы прытрымоўваемся нейтралітэту. З аднаго боку падавалася б, што гэта мудра, але з іншага боку гэта здрада, бо гісторыя хрысціянства вучыць аб тым, што немагчыма прыняць нейтралітэт, калі ідзе барацьба паміж добром і злом, і калі ўсяго толькі трэба захаваць вернасць Богу. І гэтаму вучыць не толькі гісторыя, гэтаму вучыць афіцыйнае навучанне касцёла каталіцкага. Папа Францішак у сваёй апошняй энцыкліцы «Фрателіс Тутті» напісаў таксама такую думку, што у гісторыі чалавецтва непазбежна паміж рознымі сацыяльнымі групамі узнікае канфлікт інтарэсаў, а хрысціянін павінен заняць рашучую і адназначную пазіцыю ў гэтым вось канфлікце. І калі сёння таксама у нас у Беларусі ёсць грамадска-палітычны канфлікт, кожнаму з нас таксама даецца унікальная магчымасць заняць правільную пазіцыю. Якая пазіцыя гэта будзе правільна? Ну, конечно, стаць на баку Бога, на баку добра. Бо немагчыма ў адным часе, так як не было магчыма за часоў Кіпрыяна пакланяцца Богу хрысціянскаму і пакланяцца ідалам Рымскай імперыі, так і ў наш час немагчыма ў адначасе пакланяцца Богу любві і скласці ахвяру ідалу гвалта, насілля, ідалу беззаконня, хлусні, фальшу. Гэта немагчыма. І калі хтосьці думае, што ён, пакланіўшыся ідалу насілля, пойдзець у касцёл, складзець нейкую ахвяру, памоліцца і гэтым самым уратуецца альбо зробіць Божую справу, ён падманвае сябе. Гэта немагчыма, бо Богу не патрэбны нашыя ахвяры. Христос сказаў:
не ахвяры хачу, але міласціны. Што гэта азначае? Христос хоча аднаго, каб мы занялі правільную пазіцыю ў адносінах Бога, каб прызналі, што Бог ёсць Богам, і Ён адзіны мае ўладу, а ніхто іншы не мае ўлады такой, якую мае Бог. А мы, людзі, маючы мудрасць, павінны прызнаць, што сапраўды гэтую ўладу маюць не зямныя кіраўнікі, іх улады часовыя, але маюць уладу Бог, і вось гэтаму Богу служыць варта. А ідалу насилия и беззакония поклоняется той, кто нібыта и в костел ходит, кто нібыта может нават Слово Божие проповедовать, и нават быть пэўным кіраўніком у нейкай хрысціянскай супольнасці, а з іншага боку упарта не бачыць, як насилие проявляется, не бачыць беззаконня, и гэтым самым сваёй духовной слепотой ён поклоняется идолам сучасным, як я уже сказал, идолам насилия, беззакония, хлусни, фальши. Пост нам дается для того, как мы могли вырваться з жыццёвага віру і затрымацца на тым, што мы маем у сваім жыцці. Пост — гэта час навяртання, гэта час перамены мышлення. І няхай Слово Божие, якое мы чуем, дапамагае нам перамяняцца. Прогучаў урывак з Евангелія паводле святого Марка пра перамяненне Езуса на гары Тавр. І вось гэты урывак Слова Божага павінен таксама запаліць нашы сэрцы дзеля таго, каб Бог дазволіў і нам перажыць духоўныя перамены. Вось каб, дзякуючы нашаму перамяненню, увесь свет убачыў, што мы з'яўляемся хрысціянамі, вернымі Богу у любых абставінах. Калі мы не баімся пераследу, калі мы займаем адназначную пазіцыю, і нам не важна, што нас чакае, якая будучыня. Вось важна толькі тое, каб захаваць вернасць. Усё іншае не ёсць важна. Гэтаму вучыць таксама Авраам. Не важна, што з тваім сынам, не важна, што з тваёй працай, не важна, што з тваёй будучыняй можа быць, што з тваёй пенсіяй можа быць. Важна адно — зрабіць тое, што хоча Бог. І вось калі гэту вернасць захаваем, то тады і перамяненне адбудзецца. Адбудзецца перамяненне наша, духоўнае. Іншыя людзі ўбачаць, што мы сапраўды хрысціяне, соль зямлі. Яны ўбачаць, што мы сапраўды дзеці Божыя, а тады штосьці іншае адбудзецца. Адбудзецца таксама перамена ўсёй нашай краіны, ўсёй нашай Беларусі. І гэтая краіна будзе не той краінай, з якой грамадзяне уцікаюць, як птушкі лецяць у выры, да? Але гэтая краіна будзе той краіной, у якой чалавеку захочацца жыць, будзе жыцца спакойна, добра. Вось гэта хоча Бог. І дзеля гэтага Бог дае нам час посту, каб мы, узмацоўваючыся Словом Божым, зразумелі, хто такі Бог, правільную пазіцыю занялі адносна Бога. Ну і як кажа апостол Павел да рымлянаў, калі Бог за нас, то хто ж супраць нас? Не можа заняць хрысціянскай пазіцыі правільнай толькі той, хто не мае веры. Вось пытанне. Ці сёння мы, хрысціяне, якія молімся ў касцёлах, цэрквах, ці якія прапаведуем Слова, ці якія таксама кіруем касцёламі, цэрквамі, ці мы маем веру ў Бога? Гэта пытанне адкрытае. Пакуль што з упэўненасцю адказаць немагчыма, бо пакуль мы жывём не ў такім грамадстве, у якім нам хочацца жыць. Мы хочам пераменаў. Дай Божа, каб гэтыя перамены былі такія, які хоча Бог. Амэн.